Працоўны дзень у механізатара Сергея Гвоздя сёння складае каля 12 гадзін, 11 з якіх ён праводзіць на палетках. Задача максімальна хутка закрыць вільгасць у глебе. Гэта дазволіць насенню нармальна развівацца. Кажа, што тэхніка культыватар мазырскай вытворчасці не подвела ні разу. Агрегат хороший, зарекомендовался, с неплохой стороны. Поломок таких, не было серьезных, так по мелочи только. Производительность неплохая. На прадпрыемстве «Мазыртэхсервіс» выпускам сельскагаспадарчага абсталявання займаюцца з 2006 года. Пачыналі з аднаго наймення, зараз іх каля 10. Прэтэнзій па якасці няма, пры тым, што каштуе мазырская тэхніка недзе ўтрая менш за імпартныя аналагі. Усе камплектуючыя беларускай вытворчасці, за выключэннем некалькіх дэталяў з расійскага Варонежа. Зараз на прадпрыемстве выконваюць даручэнне аблвыканкама аб асваенні яшчэ аднаго наймення сельскагаспадарчага абсталявання. Это наш первый опытный образец глубокорыхлителя. Сроки изготовления – месяц. Пройдет испытание. Если успешно, значит запускаем партию. Вытворчасць абсталявання на «Мазыртэхсервісе» вядзецца адначасова з асноўнай дзейнасцю – рамонтам сельскагаспадарчай тэхнікі. На прадпрыемстве знайшлі варыянт, які дазваляе паспяхова выконваць абедзве задачы. Па словах кіраўніцтва, тут здольныя не толькі поўнасцю задаволіць патрэбы в области, але і пастаўляць тэхніку ў іншыя рэгіёны. Кукурузная сеялка, зерновая сеялка. Сегодня тоже, если мы до этого делали в основном на Гомельскую область, то сейчас есть заказы и на Брестскую область, и на Минскую область, и другие области. То есть эта сеялка востребована. Она качественно сев делает. И есть необходимость поставлять в другие области. На гэтым тыдні «Мазыртэхсервіс» адзначыў 90-гадовы юбілей. У 1935-м тут пачыналі з невялікай машына-трактарнай станцыі. Сёння на прадпрыемстве не толькі рамантуюць, але і самі вырабляюць тэхніку, запатрабаваную на беларускім рынку. Олег Сенцюроў, Ірына Драбышэўская, Валерий Гапанько. Тэлерадыёкампанія «Гомель».